За сваю кар'еру склад гурта Red Hot Chili Peppers перанёс шмат змен. Касцяком калектыву застаюцца вакаліст Энтоні Кідзіс і басіст Флі, самага яго заснавання ў 1982 годзе. Пачынаючы з 1988 года на бубнах грае Чэд Сміт, без якога ўжо таксама цяжка ўявіць гурт. А вось гітарыстаў у перцах змянілася шмат. Але самым вядомым і ўплывовым лічыцца Джон Фрушанте, які пакідаў калектыў аж двойчы, а ў 2019 годзе зноў далучыўся ў трэці раз і застаецца там на дадзены момант. Сярод фанатаў ёсць меркаванне, што перцы без Фрушанте не перцы, і што альбомы, запісаныя з іншымі гітарыстамі, не заслугоўваюць увагі. Але сёння я разбуру гэты міф, распавяду, чаму гітарыст Джош Клінхофер выратаваў перцаў ад стагнацыі, альбом The Getaway, магчыма, лепшая іх пласцінка. І паразважаю на тэму, ці варта было звальняць Клінхофера, каб вярнуць Фрушанте. З вами канал Канапны Рокер, мы пачынаем. 2006 год. Red Hot Chili Peppers выпускаюць свой 9-й альбом Stadium Arcadium. Пласцінка мела вялікі поспех. 4 прэміі Грэмі, толькі ў ЗША было продадзена больш 4 мільёнаў копій. На першы погляд у гурта ўсё выдатна. Але гітарыст Джон Фрушанте паступова страціў цікавасць як да калектыву, так і рок-музыцы ўвогуле. Паралельна з працай у перцах Джон актыўна займаўся сольнай творчасцю і вырашыў цалкам пагрузіцца ў яе. У 2009 годзе было афіцыйна аб'яўлена аб яго адыходзе. Перад гэтым Фрушанте параіў перцам узяць замест яго свайго сябра Джоша Клінхофера. І даволі хутка пасля гэтага Джош афіцыйна стаў новым гітарыстам. Джош Клінхофер пачаў сваю музычную кар'еру ў 15 гадоў, кінуўшы школу дзеля гэтага. На той момант ён ужо навучыўся граць на бубнах, гітары і клавішных. У 17 Джош далучыўся да гурта The Bicycle Thief, створанага фронтменам Бобам Форестам. У 1999 The Bicycle Thief выступаў на разагрэве ў Red Hot Chili Peppers. У гэты перыяд Джош пасябраваў з Джоном Фрушанте. Іх сяброўства вылілася ў стварэнне гурта Атаксія, які запісаў 2 альбомы, а таксама ўдзел Джоша ў сольніках Фрушанте. У 2007 Клінхофер далучыўся да Red Hot Chili Peppers у якасці другога канцэртнага гітарыста. Існуе тэорыя, што Фрушанте ўжо тады планаваў адыход, і такім чынам перцы паступова ўводзілі новага гітарыста. Пасля гэтага тура гурт бярэ паўзу на 2 гады, і ўжо ў 2009 мы даведваемся аб змене гітарыстаў. Трэба адзначыць, што Джош Клінхофер быў заўсёды мультыінструменталістам, і гітара не была яго галоўным інструментам, в адрозненне ад Фрушанте. Чаканні фанатаў ад новага гітарыста былі высокія. Джон Фрушанте задраў моцную планку ў свой час. Без яго меладычнага і мінімалістычнага стылю ўжо цяжка было ўявіць перцу. З басістам Флі у Джона была неверагодная хімія як у запісах, так і на канцэртах. Джон шмат імправізаваў на выступах. Рэдка можна было пачуць, каб ён граў аднолькавае сола двойчы. Плюс Джон меў талент ствараць хіты і запамінальныя мелодыі з некалькіх нот. Клінхофер жа быў менш вопытным і стаў самым маладым удзельнікам гурта. К слову, у яго 17 гадоў розніцы з Энтоні Кідзісам, а з Чэдам Смітам 18. Альбом I'm With You выйшаў у жніўні 2011 года. Ён прадаваўся горш за мінулыя альбомы. Там не было хітоў узроўню Californication ці Can't Stop. Гітара на гэтым альбоме адышла на другі ці нават трэці план, а ўперад выйшлі бас і бубны.
Джош часткова спрабаваў капіраваць стыль Фрушанта, але ў яго не атрымалася стварыць такія ж яркія гітарныя рыфы і сола. Падчас прыслухоўвання адчуваецца нейкая неўпэўненасць у яго гульне тут. А вось фліз мог цалкам разгарнуцца, што не заўсёды атрымлівалася ў перыяд Фрушанта. Тым не менш, я не магу назваць гэты альбом правальным. Мне падабаецца яго пераслухоўваць, але на той момант мне, як і большасці слухачоў, не хапіла ў I'm With You яркіх гітарных партый. Дарэчы, пасля гэтага рэліза перцы выклалі некалькі сінглаў з песнямі, якія не ўвайшлі ў альбом. Агульны зборнік атрымаў назву I'm Beside You, і там ёсць трэкі нават лепш, чым на асноўным альбоме. Назіраючы за канцэртамі перцаў таго перыяда, можна ўбачыць, як Джош паступова набіраецца гітарнага вопыту, і нават у некаторых трэках яго сола-імправізацыі перасягнулі Фрушанта, таму наступны рэліз чакаўся з асцярожным аптымізмам. Альбом The Getaway выйшаў у чэрвені 2016 года. Упершыню з 1991 яго прадюсіраваў Danger Mouse, а не Рик Рубін, з якім перцы працавалі з запісу Blood Sugar Sex Magic. Да Danger Mouse перцы прыйшлі ўжо з напісанымі 20-30 песнямі, але ён параіў ім адкласці гэтыя трэкі і пачаць усё пісаць па новай. Мушу адзначыць, што змена прадюсера добра паўплывала на вынік. Гэты рэліз атрымаўся ідэальна збалансаваным. Тут ёсць усё, за што палюбілі перцу. Фанк, лірычныя балады, энергічны рок, але таксама з'явіліся новыя, больш эксперыментальныя трэкі. The Getaway – гэта ідэальны баланс паміж захаваннем вядомага стылю і чымсьці новым. Гітарная праца тут атрымалася значна лепш. Так, Клінхофер не стаў новым Фрушанта, але ён змог адпаліраваць свой стыль і ўпісаць яго ў агульны саунд гурта. У аранжыроўках песень стала больш клавішных і іншых інструментаў, што дадало атмасфернасці. Альбом быў цёпла прыняты крытыкамі і слухачамі, а сінгл Dark Necessities стаў адным з галоўных хітоў Red Hot Chili Peppers за ўсю кар'еру. Такі поспех зламаў шаблон аб тым, што перцы не могуць пісаць файных альбомаў без Фрушанта, і паказаў, што ў такога склада гурта вялікае будучае. Але у 2019 годзе анансаваны пачатак працы над новым альбомом. Але ў снежні мы даведваемся, што Джон Фрушанта вяртаецца ў гурт, а Джош Клінхофер звольнены. Цяжка да канца зразумець, што на самой справе адбылося. Вядома, што Фрушанта пачаў рэпетыраваць з астатнімі удзельнікамі гурта ў тайне ад Клінхофера яшчэ да яго звальнення. Таксама незразумела, чаму нельга было заставіць у гурце абодвух гітарыстаў. Мог бы атрымацца убойны склад, дзе адзін другога дапаўняе. Можа, астатнія ўдзельнікі так і не звыкліся з адыходам Фрушанта за 10 гадоў. Думаю, рана ці позна мы даведаемся больш дэталяў. У 2022 годзе Red Hot Chili Peppers выпусцілі адразу 2 альбома з Джоном Фрушанта на гітары і прадюсерам Рикам Рубінам. Уражанне ад іх супярэчлівае. З аднаго боку, усё па-майстэрску зроблена. З іншага,
Месца для эксперыменту амаль не засталося. Перцы даюць фанатам роўна тое, што ад іх чакалі. Толькі пару трэкаў могуць здзівіць чымсьці новым. Гітарныя партыі не такія яркія, як раней. На канцэртах таксама не бачна былога энтузіязму ад Фрушанта. Глядзім, наколькі яго зноў хопіць і ці будзе з ім наступны альбом. У любым выпадку Джон Фрушанте ўжо ўвайшоў у гісторыю рок-музыкі як адзін з самых уплывовых гітарыстаў. Што наконт Джоша Клінхофера? Яго кар'ера не скончылася, і ў яго вялікая музычная будучыня. Пасля свайго звальнення ён працаваў з Pearl Jam, Iggy Pop'ом, Jane Addiction, а таксама Джош актыўна займаецца сольнай кар'ерай. А які ў вас любімы альбом Red Hot Chili Peppers? Напішыце ў каментарах.